До речі, калі сканчваць гэтую тэму з узнагародай Дмітра Антилевскага, то трэба сказаць, што дзве зусім разнастайныя якасці сышліся ў гэтым голе. Узнагарода за лепшае ўзяцце варот у туры і штраф за святкаванне для таго ж Дмітра Антилевскага за несагласаваную з федэрацыяй рэкламу. Ну і вось Дзіма спачатку у касу федэрацыі паклаў грошай, а зараз атрымаў свой штраф. Бачым мы склады каманд на вашых экранах. Першымі нам дэманструюць гаспадароў. Магчыма, і пачнем пра склады. Ну, вядома ж, давайте судзейская брыгада, з яе пачнем. Дмітрый Дзмітрыў, Дмітрый Загарэльскі і Дмітрый Жук. Вось такая у нас брыгада з адной Дмітрыў складаецца. Сёння галоўная на футбольным полі. Чацвёрты рэфері Мікіта Кабак і інспектор матча той самы Віктор Чэрнік, якога мы ўжо згадвалі. Ну і склад дзяржынскага Арсенала. Галоўны трэнер гэтай каманды, ну, дэ юрэ, гэта Ігор Трухаў, а дэ-факта яго таксама цёзка Варанкоў, 30-й нумар галкіпер Артём Сарока, 7-й Марк Мокін, нумар 8-й Мікіта Капленко, 11-й капітан Юрый Лавец, 13-й Іван Рашкевіч, 23-й. Ну а тым часам Дзяніс Кавалевіч прастрэльвае. Удар ад Даніліна адбівае Сарока і выходзяць дзяржынцы з абароны. Вось тое, што мы патрабавалі ад футбалістаў першыя 23,5 хвіліны. Вось яно. Контрвыпад Мокін на Лаўца, аднак не вельмі было зручна, тым не менш, все ж таки Валер Гарбачык свайго дамогся. Мне ўжо падалося па шчырасці, што калі вось там упаў Лавец, стаў мяч гэты прыкрываць, все ж таки неяк імкнуцца працягнуць гэтую атаку, што ўсё, яна ўжо захліснулася, нічога у Арсенала не атрымаецца. Паглядзець на паўторы яшчэ раз, вось і ён, да, наколькі, канешне, выдатна Лавец тут адпрацаваў, не выключыўся з гульні, ну і да. Крыху так спрасціў, мне падаецца. Ну і прынцыпе Іван толькі што пра гэта сказаў, спрасціў жыццё Гарбачыку Артём Каратай, вось выкінуўшыся туды наперад. І па шчырасці ніяк ён яму ўжо тут і не перашкодзіў. Ну а што, пас можа быць нават і ад Селінскага пайшоў, так? Менавіта ад Селінскага рыкашэтам мяч пайшоў на Гарбачыка. Ну, Артём Каратай, такое пачуццё, што на выхад пайшоў, але да сваёй мэты, да гэтага мяча проста не дайшоў. За бярозаўскі крэчат з другой лігі, тым часам удар, але гэта кудысьці туды да бярозы. Да, ніякіх у Артёма Сарокі тут праблем не ўзнікла. Біў Лісаковіча, так разумею, да, менавіта Дзмітрый быў, ну, на выкананне, кажуць. Грае іншы, Капленка. Надалей знаходзіць партнёра, зноў жа Капленка. Перавод на супрацьлеглы ад нас левы край, падача. Артём Каратай павіс на папярэчанне для таго, каб проста мяч за спіну не запусціць, а мяч прылятае на вароты і там і застаецца. Моцна падаў. Нават чырвоная картка. Для каго? Для Дзяніса Кавалевіча яго ўжо было папярэджанне, да, і адпаведна другая ператварылася ў чырвоную. Вось так Гомель ужо на 49-й хвіліне ў меншасці застаецца. А што ж там было? Што ж там такога зрабіў крымінальнага Дзяніс Кавалевіч, за што яго вось так пакараў Дмітрый Дзмітрыў, не стаў вось гэтую літасць праяўляць? Ну, хацелася пэўна паўтор паглядзець. Сайт. Ага, да, не даў разгуляць Ткачэнку. Ну, трэба адыходзіць, мы разумеем, да, калі вось свабодны удар. Ён гэтага рабяе, першыя дотыкі робіць да мяча, ну і не сфаліў зараз, дарэчы, Леонойча. Гэта перадача Даніліна і момант. Вось тут Сарока, в прынцыпе, ўсё добра бачыў, ну, згубіў, в прынцыпе, прастору і час зараз. На Даніліна. Той супраць Рашкевіча. Там Заяц сябе прапановаў, а вось больш выкшталцона згуляў Данілін. Прастрэл забіваць трэба, і Гомель у меншасці ўсё ж такі гэта робіць. Ну вось гэтая напруга, якая падвысілася, ўсё ж такі, як гэта можа не парадаксальна гучыць, не пабачыў. Да, гэта Селінскі зрабіў пас, ось так уздоўж лініі варот літаральна, і Леонойч у далёкі вугал мяч паслаў.
Ну і вось роля Тимофея Симоненки, нават калі ён не забівае. Прамавугольніку зялёным няма, так што Гомель у 9. Увогуле і удар па варотах, ну, не акцэнтаваным ён атрымаўся, я так разумею, у Андрэя Залескага. Пусціў Гомель, прыехаўшы фаварытам, пункты страціў, пры тым, што там і Іслач, і Нёман, і Мінск, і Тарпеда, і Брэская Дынама, і ўсе шчыльна ідуць у табліцы. Ну, а вось у нас і ўсё. 1-1 у супрацьстаянні Арсенала і Гомеля. Валерый Гарбатчык і Кірыл Леанович, аўтары забітых галоў. Да, цікава, у нас абодва матчы першага гульнявога дня 13-го тура БТР вышэйшай лігі з лікам 1-1 аднолькавым завершыліся. З такім лікам згулялі Баран Вячеславе. Ну і у нас вось тут у Барысаве Арсенал Гомель. Сябры, дзякуй вялікі за ўвагу. Ну, бачым мы вось твары футбалістаў Гомеля расчараваны. Яны, канешне, такім